Доброї раніці, шановні. Так, ми з вами працягуємо гулятися у The Long Dark. Ой, 345 там нейкі дзень выжывання. Доўга ўжо. Шмат чаго мы прыйшлі. У нас, дарэчы, недоечы было цинга, так? Недахоп вітаміна С. Ці брак вітаміна С. О, чуеце, равуць нейкія паскуды тут побач. Гэта той, каго мы спалохалі, калі мы там цягнулі нешта. Так, глядзіце, у нас на бегучы момант стан такі, што мы, па сутнасці, завершылі ўсе складанасці, амаль што ўсе складанасці, якія мы мелі. Падчас рыбнай лоўлі мы там добра пастаялі, палавілі, куфар напоўнілі, ВРВ вітанкі, гэта прабіццё праз пас, бэмсь. Так. Ну дзе гэтая ваўчына? Хацелася б забіць яго. Сёння ў нас будуць закрыццё задач, якія мы ўзялі сабе у гандляра. Дарэчы, раніца. Гэта вельмі добра. Нам трэба будзе ўпаляваць, наколькі я памятаю, і усялякую жывёліну, якая можа нам даць сырое мяса, каб скончыць нашыя задачы. Сырое мяса будзе апошнім, дарэчы. Што мы будзем збіраць? Давайте паглядзім. Мы зрабілі лук, стрэлы, падаецца, больш нічога мне не трэба, так? Сухая бярозка, сюды. Выдатна. У нас яшчэ вось акумулятор, на які, падаецца, нам трэба будзе аддаць хуценька. Так, што ў нас? 2,5 кіл, 2,25 кілаграмы, альбо рыба, альбо нейкай жывёліны. Рыба, дарэчы, ляжыць у нас там у нейкай колькасці. Калі набяжыць Машнінскі, скажы яму, што я ў мацоўні, як справа. Дзякуйся, добра. ВРВ. Атрымліваецца гэтыя 2 дні падтрымліваць гэтыя, бляха, добры ўзровень працы, таму. Так, таму ўсё атрымліваецца няблага пакуль што. Вот, гэта тычыцца і справаздач усяго іншага. Так, тачыльны камень. Нам трэба яшчэ 4,5 кіля і сухі клён. Клён можна зацягнуць. Акумулятор, тканіну, ўсё можна зацягнуць. Таксама, як і паліва для лямп. Так, і тут яшчэ, слухайце, то бок 5, 9,5. Да халера мяса нам трэба. Яшчэ 2 клёны. Ух ты, ёпта мать. 2 клёны, 3 клёны. Гэта шмат. У нас 4. 3. Так, акумулятор, вядома. Гэта я зараз пацягну, таму дайце я скіну усё лішняе. Дай. Апранай. О, гэта, дарэчы. Мы ж маляваць хадзілі, і ўсё замалявалі, ўсё неабходнае. Так. Так, Фэй, вітанкі. Шо, як ты? Добра, дзякуй. Дзякуй, шановным. Спадзяюся, у вас таксама добра. Усё паціху ідзе, змагаемся. Так, гэта таксама скінем. О, зараз яшчэ крыху, і ўсё будзе добра. Та, па сутнасці, так няблага. Так, давай глядзець. Замовы, сюды. 6 тканін трэба. Так, 6 тканін. 6. Таргедаун. О, пер'я. А пер'яў мне трэба колькі? Пер'яў мне трэба 4. Так, неяк сціпла ты адказаў, давай падрабязней, мы так ўсё ведаем. Чакай. Зараз будзе табе падрабязней. Так, гэта мы захавалі, ўсё ёсць. Я зараз толькі, каб не збіцца. Вода там у нас ёсць. Падабралі паліва. Паліва для лямп.
Яно у інвентарі у мене не. Куди я запхав його? Тут немає. Так. Ось воно. Раз, два, три, 4. Это 2 литра. Паліва для лямп 2,25. Відповідно, треба взяти гэты на 300 граммов. Ось так. Паліва узяли. Так, вода там, паліва гэта узяли. Клён узяли гатсюль. Акумулятор, тканіна узяли, сухі клён узяли. Усё. Адзем. Зараз аднясем гэта, пакладзем побач з скрыняю, і нам застанецца толькі мясо. Так, ё пытанне, давай. Вітаю. Вітаю, Альсевіч, дарэчы. Вітанашкі. О, Альсевіч не першы быў, ты паглядзі. Як так? Альсевіч, што здарылася? Можа, руку зламаў? Ці тэлефон адабралі? Інтэрнэт адрубілі, я не ведаю, што могло стацца, каб ты не першы быў. А якімі словамі можна пісаць чувак, апроч хлопча? Чал. Ад чалавек. Найбольш такое пацанскае. Жмых, я был у краме. Сеешь старые. Не кажи. Реакция уже не тая. Все, Альсевич, бачиш, ты у старые записался. Был записанный, покуль еще не записался. Так, а мне падаецца, мы медведя ж цалкам прыгатавалі. Так, о, я бачу, там воўк. Яшчэ адзін кандыдат на тое, каб мяса мне даць. Гэта добра. Свежага мяса крыху. Ну там будзе 4 кілаграма, а мне трэба 12 амаль што. Толькі чал, мо што іншае накідаеце? Ну, трэба падумаць. Трэба падумаць. Гэта ж я табе адказаў тое, што адразу на языку маецца, правильно ж? Калі пасядзець, паразважаць, ды яшчэ і паабмеркаваць гэта з кніжкамі нейкімі ці слоўнікамі, то знойдецца, я думаю, што прыкладаў 10 якіх. Так, учора пачаў пісаць сцэнар да 8 часткі змрочных трэдаў Фарчану. Малайчына, працягвай, ухваляем такое. Халера, пакуль дайду, бляха, змерзну, як сабака. А дзе там гэтыя кромкачы равуць? Мне ж падаецца, я ўсё забраў, мядзвежае. Мы ж прыгатавалі ўжо мядзведзя ж. Так? Ага, больш не равуць, таму проста праляцелі. Так, чакайце. На лёдзе. Так, на лёдзе яшчэ воўк ёсць, яшчэ 4 кілаграмы. Ну, калі 3 ваўкі мы знойдзем, то будзе выдатна. Мы адразу зачынім усе гэтыя патрэбы свае. Так, я зараз усё скіну, апроч толькі пер'яў. Кенцяра, дарэчы, таксама. Ну, кент гэта турэмны жаргон, таму такое. О, бля, зараз завіруха нейкая пачнецца яшчэ. Так, а тут што мы кінулі? А, таксама кавалак мяса, дарэчы. А яно знікае. Так, гэтая і тканіна. Тканіна, во. Усю. І 3 гэтыя скінем. Ось так. У кішэнькі застаецца толькі мяса. Не мяса, а пер'я. Так, не падабаецца мне надвор'е. Давайте мы неяк схаваемся. І раптам будзе завіруха, то пойдзем на базу, вядома.
Але тут пакуль што перачакаем, каб саграцца ў гэтай хаце. Так, Джексон. Гэта нейтральна, Додзік, гэта ты пачал роўна, але затарможаны. Додзік, мне падаецца, хутчэй гучыць як абразу нейкая. Тебе так не падаецца, Вэрва? О! Чуеце, капыты? Ага. Давай сагравацца, ды будзем паляваць. У нас усё ёсць. У нас ёсць і ваўкі, у нас ёсць і алень. Тут побач галоўнае, каб зараз завіруха не пачалася якая. Додзік, гэта скарачэнне ад Дэвіда. Бля, ну ёб твоя налево. Так не цікава. Мне завіруха зусім ні да чаго. Ой, калі яна да ночы не пройдзе, ну то будзе згублены яшчэ адзін дзень, атрымліваецца. А нават калі будзе, то ўсё роўна мы ж пакуль палюем гэту жывёлу ўсю мясцовую. Потом разбяром яе. Карацей, да халеры пройдзе часу. Пайшлі да хат. Гэта ты так Дэвіду нейкому тлумачу. Сапраўды фэй. Умацоўні якомусь Дэвіду. Якое у вас некультурнае асяроддзе, Фі? Лёха, вітанкі. А што гэта такое, Лёха, ты падглядзеў у некультурнае асяроддзе? Ты бачыш, тут у нас сварка хутка намяшаецца. Будзем пысы сабе біць. Адзін аднаму хутка за гэтага Додзіка. Додзік, Давід, мой свет не будзе як ранейшы. Так, так. Так, недзе ж там бадзяўся ў мяне ваўчынам. Не хачу яго забіваць, бо калі забіць, атрымліваецца, што мяса свежае стратыцца. Але калі ўжо ён кінецца на мяне, то што паробіш? Я ўжо ідзем. Паскуднае наздвор'е, толькі паглядзі на гэтае, ну, сапсавала. Сярэдзіна дня, ну. Як быць, што рабіць, бляха? Так, где ты, ваўчына? Мясцовая. Во, во. Ау, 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 ау. Пасідзі. Алёша, гэта лох. Так, не, пакуль я гэты абраз не буду, а яно тут ляжыць. Так, што можна зрабіць? Па сутнасці пакуль што нічога. Дарэчы, марна я зрабіў сабе лук. Ведаеце чаму? Бо мы зараз атрымаем чарцёж новага, больш прышпільнага, які там лупендзіць з вялікім дамагам па ўсіх гэтых ваўках і мядзведзях.
ваншотаў больш было б. Ну як тут? Можа сціх вецер? Паскудства, ты паглядзі якое, га? Так. Ну давайте. Трэба паляваць, мне здаецца, бо ў нас толькі адзіная стрэлачка паказвае ўніз. Так, воўк у нас тут на лёдзе, а другі быў там, непадалёк. І зараз я не бачу таго, што быў на лёдзе. Ты паглядзі, якое паскудства. Ну гульня, ёб твою налево. Как тебе лихо подрало. Так, на ўсіх знаёмых Алёшах гэта стопудовы факт, асабліва ў танкавых Алёшках. А во. Так, робім наступнае. Валім гэтага. Потым ідзем за тым. Няблага было б таго заваліць усё ж такі, а не аленя. О, дарэчы, цікавыя навіны для вас. Я учора нарэшце дабіў дасягненне з сюжэткай Long Dark. У нас засталіся дасягненні толькі, якія у выжывачы маюцца. Ось, так што будзем паціху дабіваць. А застаўся год геймплею. Можа, спыніся на хвілінку? Ты погляди на это. Холера тебя бери. Так. 4,9. Хоп. Сюди. Факты на стол. Руки так само трымаць на столе. Это факт. Ось так. Ну все гэта пакінем пакуль што. Ідзем да таго хлопчука. Ремайстер хочу пройсці. Добре, добре, добре. Можа, калісьці я пагуляю, бо Тодзі падараваў на свой дзень народзінаў. Падаецца, можа быць цікавым. Я, дарэчы, у Біошок ніколі не гуляў, таму не ведаю нават, што гэта за сусвет і з чаго ён складаецца. Кажуць, што добрая гульня геймплейна. Я пару ролікаў бачыў, але ну, не чапляла праз тое, што дызайнам, хутчэй вось так гэта выглядае, дызайнам свету. Але, можа, сюжэт будзе добры, хто яго ведае. Кажа, што гэта выдатная гульня. Ведаю, так, Альсевіч, я шмат чытаю такіх навінаў. Што сапраўды над ёй працавалі вельмі доўга і рупліва, таму і атрымалася добрая гульня. Там же ж, падаецца, 4 часткі зараз маюцца, правда ж? Апроч ремайстера. Так, ну шо ты, волоцуга, ходи сюди. Я мяркую, ягонае мяса адразу занесем туды, на нашу базу. Галоўнае толькі, каб ён на тонкі лёд не пайшоў. Паскуда гэтая чорная. Оля. Нішто сабе, далёка так пачуў мяне? А ў мяне... Не, у мяне няма ніякай прынады. А як так сталася? Лабешник, просто пэмц. 4 кіля. Няблага. Сам арыгінал выйшаў у 7-м годзе. У гэтым будзе 10 гадоў, арыгіналу 19. О, дарэчы, добрая ідэя рабіць спідраны.
па біяшоку. Так, я бачыў, там жа ж у нас ёсць гэтым скрынька ёсць. Так, ну слухайце, раптам што? Раптам мы сустрэнем тут нашага аленя, дакладней аленіху. То я яе ўпалю, пакуль надвор'е дазваляе, і мы зачынім гэты гандлярскі заказ. Так. Притопали. Все, ходим. Так, а паколькі олень у нас недзе за гарбом гэтым, давайте мы з правага боку пойдзем вось так. Где ты? Маленечкий олень, ты где? Пакуль не чую. Не бачу, нічога нема. Злева. Ось тут хіба що. Просто у вуха. Пробач. Малеча. Так, ну все. 25 хвилинок. Крыху ветру. Так, по сутности мы скончим. Когда, дарэчы, оленя мясо лепшае за ваўчынае. Не ведаеце, як бы зрабіў зараз? Я вось аднясу гэтае мясо, але ў скрыню буду піхаць толькі ваўчынае. А потым, што застанецца, зацягну да хат. Ха-ха. Будзе у нас добрае мясо ў хаце. Russian Cinema. Вітаначкі. Ці ёсць у Беларусі людзі, якія размаўляюць без сумесі расейскага? А ці ёсць у Расіі людзі, якія размаўляюць без сумесі беларускага? Я лічу, што не. Тое самае, як ты кажаш пра расейскую мову у Беларусі, у тым сэнсе, што там нібы размаўляюць расейскую, хаця ёсць вельмі моцнае адрозніванне паміж расейскай Расіі і расейскай у Беларусі. Мне падаецца, я надойчы ў гэтым годзе дакладна бачыў нейкі ролік лінгвіста аднаго, які параўноўваў гэтыя дзве мовы, менавіта гаворкавыя мовы, так, на якой людзі размаўляюць. Дык атрымалася па ягоным досведзе, гэта быў, дарэчы, расейскі лінгвіст. Па ягоным досведзе і паводле ягоных навычак у Беларусі выкарыстоўваюць літаратурную мову у гаворках. Блядь, падалося, што нехта топча тут. Вось, у тым часу, як у Расіі непасрэдна... Ну, бля, толькі давай без гэтага ветру, слухай, ну. Курвіска. Ось. А у Расіі мова развіваецца, вядома ж, самастойна ад Беларусі. Ось, і адпаведна яна неяк там спрошчаная, шмат нейкіх скрачэнняў своеасаблівых. Карацей, гэтак далей. Па сутнасці, нібы выкарыстоўваецца мова адная, калі так можна казаць юрыдычна. А па факту мовы розныя. Шкада, што ў нас застаўся там.
я пра гэтага ваўка. Таму што зараз будзе паўночнае ззянне, калі мы закінем усё гэта ў шафу. Адпаведна, трэба будзе яго забіць, а ён нам не дасць. Калі будзе ззянне, дармалёва яго забіць. Таму трэба будзе гэта зрабіць да таго, як мы будзем выходзіць і прымаць замову. Альсевіч, ну пачынаецца. Альсевіч, ты не любіш такія размовы, чаму? Альсевіч, што сталася? ВРВ без глицизму Франк. Ну ты вывогуле. ВРВ, мне падаецца, на такі мозоль наступіў зараз, што... Паланізм яшчэ не забывай, сапраўды, так, паланізмы, франкізм і ўсё такое. Ой, чакайце. Ось так дазволіць. Выбачаюся, Фэй. Так, гэта наша апошняя ходка з мясам. Адпаведна, нам трэба зараз усё гэтае запхаць у шафу, каб у нас пайшла замова. Ну, у сэнсе, трыгернуўся гэты умовы, каб пачалося ззянне, каб мы рады скарысталіся. А, дарэчы, потым я лічу, што мы возьмем нейкую замову, яшчэ нейкі заказ у гэтага гандлера, ды пойдзем сабе замалёўваць мапу, таму што, мне падаецца, Пімікан, гэта будзе занадта доўга. Так. Давай сюды. Кніжка. Раз, два. Што табе яшчэ трэба? Ну, давай вось так. Тут 4 кілаграмы. Раз, два, 4. З паловай. А паловы ў мяне нема, таму на табе. 5. Сюды паліва. Сюды. Вось так. Оп. Давай мясо. Там, падаецца, апошняе было. Ага. Раз, два. 4. Выдатна. О, дарэчы, мы зараз будзем жа 6. На нас триггерыцца. Ваўчына таем. Так, хадзі сюды. Сюды. Так, што нам тут трэба? Я воду забыўся, блин. Трэба ваду. Акумулятор. Так, і сюди клен. Раз, два. Any Kurt Heights. Гэта што? Чакай, а што такое Kurt Heights? Ой, бляха. О, Валер, вітанкі, што вы ўжо прайшлі не галадайку? Жартуеш, так? Наконт прайсці не галадайку. Культурны твіж, каб яго, ну ёсць крыху так. Дзяўчына ўжо ўсё акупавала дакумент, практыка Макса. Так, ёсць у мяне знаёмы з прозвішчам Кароль. На жаль, дачка нарадзілася ў яго, мы ралі яму назваць Кароль Лео. Ябучыя тролі. Ну, Лявон, карацей, мусіў быць. Так, ну такое, была б Кароль Ева. О, дарэчы, сапраўды. Ева магла быць па-ангельску вучыць неяк Кароль Ева. Ой, так, чакайце, тут яшчэ там трэба вады ўзяць. І не шмат згубіць самім ХП.
Так, давайте ў хату сагрэцца, а потым пойдзем за вадой. Вада тут побач. Там было 1,5 літра, здаецца, правда? І нешта зусім забыўся на яе. Так, може есці хочам, я бачу. Нам трэба неяк да хаты павярнуцца, каб А, на халеру да хаты, у нас же ж там шмат рыбы маецца. Так, пачакаць. Зараз з'ем рыбы. Ну што, мусіла ўжо спыніцца. У нас усё... Не, халерта. Це ты там спыніцца. Так, сбегли. Где моя хата? Давай, на раз, два, три, покажите. Я ж правильно иду, ці не? Але ж зараз будзе прышпільна, калі я побач з ёю пройду і не заўважу. Ля, ёб твою мать, ты паглядзі на гэта. Ваўка забілі. А волк у нас быў агулам збоку, то бок я прайшоў з левага боку ад хаты. Так, чакай. Я так заблукаю дакладна. Вось ваўчына. Каб цябе ліха, ну ты паглядзі. Паднасратае надвор'е. Тут мусіць недзе на лёдзе ляжаць мои паходні. Вось. Каменьчыкі. Што ў нас з левага боку ад каменьчыкаў? Нічога. Хадзім сюды направа. Во, то, што нам трэба. Так, ваўчына зараз мусіць прапасці. Я ўпэўнены, што яе не павінна тут быць зараз, пакуль мы бадзяемся ў такім ветры. Але ваду мне трэба занесці, інакш не страгірыцца у нас. Нічога. Так, гэта я зараз забіраю. Раз, два, три возьму литры. Что треба поесть, пайсці. Ну і ў такое надвор'е паўсці туды. Так, як мы там пачуваемся? Колькі часу у нас? Ну, часу мала. Дарэчы, часу мала. Ось
Так, давай. Халера, мне падаецца, гэта ўпершыню, калі я ў такіх умовах спрабую скончыць гандлярскую задачу. Так, наш масток, адпаведна мне туды. Давай, пачапалі. Было б няблага сустрэць все ж такі нашу гэту рыбацкую хаціну, як арыентыр, каб яна нас... Трэба выкладаць сцежку. Вось я думаў калісьці выкласці сцежку тут з галінак, з паходняў, каб па ёй ісці да гэтай шафы. Давай, родненькая, дзе ты хаціна гэтая паскудная? Я ўжо змерз. Который раз. Не, карацей, праебаўся я з накірункам. Таму што ўжо мусіла быць у нас гэтая хаціна наша. Всё пайшло не па плане. Завіруха паднасірае на ўсю моц. О, бляха, дзякуй Богу, павярнуў галаву сваю. Та ты шо? Ледзь не праскочыў. Малая, давай хутчэй, божахна, ты як на паслязаўтра ідзеш кудысьці. Заблукаў, я з рыдлёўкай. Не, мы выкараскаліся, бачыш? Шлях свой знайшлі, таму ідзем. Зараз зноўку залезем у хату, на ложак паляжым, а мо нават і паспім гадзінку. Адзінае, што кепска, гэта воўк, які там у нас бадзяецца, таму насерае крыху нам. Так, паўтары. Усё, закрыты. Выдатна. Ідзем адпачываць. Мяса пакінем. Будзем грэцца, здароўя яшчэ пакуль хапае. Адзінае, што вымаклі, напэўна. Усё. Ну як мы там? О, бачце? Просто ўшчэнт. Всё холодное. Жудасна. Так. Попілі вады, ляглі спаць. І трэба будзе павярнуцца ў нас да хаты.
Як казаў пан палкоўнік, як вы справядліва заўважылі, гэты план пайшоў так, па мірным шляху. Так, сюды, сюды, сюды. Я бачу, там уже паўночнае ззянне пачалося. Трэба быць пільнымі і асцярожнымі, бо... Воу! А я падумаў, што ўсё ж такі спынілася. Вы бачыце гэта? Бля, як цікава. Вось гэтая зелёная, бачыце на вокнах? О, уже блакитная. Так. Ну шо, як мы тут? Завіруха скончилася хоча б? Дякую Богу, скончилася, лічи. Можна буде пройти. Так, що таке? Я тільки що бачу рибацьку хатину. Так, ось вона. Есть такое отчувание, ніби я на ледь ноги перемещаю свої. Нешта ну зусім слабо йде. Так, мы вертаемся до своей хаты, каб адабраць радыёстанцыю. Не підзі тут. Пачалі сыпаць мімаснымі выразамі. Так, штосьці бачу. Пытанне, дзе тут толькі злева ці справа наша гэта... Ой, холера. Во, вось яна, ўсё, бачу. На сюды. Та заебалі пад вокнамі, вам чутно, дарэчы, машына, якая там стаіць, нешта групоча. Херню нейкой займаюцца, незразумелую. Але не хочется зачыняць балкон, просто што будзе сёння абяцалі плюс 33. Не ведаю, як у вас. А у нас штосьці такое атрымліваецца. Херово, што ў такім вось калі снег ідзе такі плотны, тыпу завей амаль што. Вось разгледзець ваўка будзе цяжкавата, во ён. Бачыце, вось там маленечкая чорная кропачка. Ну, я спадзяюсь, я патраплю ў яго. Ось так. Корва я нават, калі з заплюшчанымі вачыма, у мяне прафесіяналізм ажно з вушэю лезе. Так. Праз гэту спякоту Гродно стапіла капцы як. Во, я учора казаў, дарэчы. Пра горадню. Я бачыў усё гэта, глядзеў, назіраў, пасміхаўся. Паскуда гэткая. Так, ну што, спаць гадзінку яшчэ, давайте паспім. А сёння чырвоны ўзровень небяспецы зноў па нейкіх раёнах ідзе. Зразумела? Ну шо там, дзе? Ля, ну вы паглядзіце на гэта, палова ночы. А ў нас няма ніякага ззяння.
Абсолютно нічого. Як так? Гульня зламалася. Я все віддав. А у нас нічого нема. Ну, у сенсі нема ззяння, как бы рація спрацювала. Давай спать по годинцу. Летофака поплыл? Ошалеть. Ось гэта явішча цікавае. Ці мы занадта позна ваду кинули туды? Атрымліваецца простое, што я адпачываў, саграваўся, і таму яно на ноч не стрыгералася. Мабыць, так. Але раней мне чамусьці падавалася, што была механіка, што як толькі ты пхаеш туды усё неабходнае, усё, што ты абяцаў яму аддаць, яно адразу просто выключала завіруху. І пачыналася ззянь. А тут, бачыце, завіруха не скончылася імгненна. Шалець. А ось цікаво, там мясо, якое ляжыць у шафе, то яно псуецца ці не? Ну, прыйдзецца сядзець тут яшчэ ноч. А дакладней дзень. Можна пайсці замаляваць пераходную мапу. Во. Хутчэй за ўсё так і зробім. Мой горад таксама плыў у траўні месяцы. Шкада, што такое адбываецца. Ну вось, раніца пачалася. Давай рыбы з'емо. Ці межамі дзяржаціны. То одной рыбой так 2 дні запар і питаліся. Оп, готово. Што па надвор'і? Мінус 13, а як мы агулам адчуваем сябе? Все высохшее. Так, давай вось сюды. Как было теплее. 12. Так, шкада. Нам придется чакать наступную ночь. А у нас як зовется тая мапа, я уже забылся. Водайо? Ну, крышечку ё. Будзе ляжаць пару дзён. Псаваць краявід. Як вам світанак? Прыгажасць. Ля, у тебе там грукоча. На вулице так. На вулице так. На жаль. Давайте я хвилинку закрыюся пакуль. Гэта яны курвы косяць, траву косяць на трактарах. Быццам стрым падвісае гук травісты, а таму што магутнасці ў руку, моцнасці бракуе. Ён не прабіваецца праз фільтр. Файна стала. Добра, што файна. Рады, што файна. Пэй! Ну, ты давай распавядай, што там у цябе адбываецца ў сямейным жыцці. Гэта ж ужо колькі, ну, месяца яшчэ няма. Чакай, ці быў, ці няма. Я ўжо не памятаю. Не, это ўжо чэрвені. Месяц прыйшоў, мне ісці пара. Усё так кепска. Толькі не давай нам на год, каб мы тут
пачыналі як гіе над табой жартаваць. Нормально ўсё? Калі дзеці пойдуць? Было такое пытанне ўжо. Не пазабівалі і добра. Не, ну слухай, план мінімум выкананы, сапраўды. Жонка чат бачыць. Я хітры з прычэпам узяў. Я зразумеў. Вось яно як. Так, ну, я гляжу, што ў нас ужо, бляха, тэмпература на 0 амаль што ўпала. Трэба нейкае вогнішча сабе распаліць, зарганізаваць, каб усё не памерці з холаду. Да яшчэ можна гарбаткі сабе напарыць, чаму б і так. Дзеўчына, ты заябала з гэтым холадам сваім ужо. Ну, што пачалося, чакай. У мяне, дзякуй Богу, не было, так. Так і свайго трэ прачапіць. Нумар 2, так, сапраўды, бацька нумар 2. Бацька нумар 1. Так, усё? Халадно? Давай, малая. Добра. Зараз мы ўсё сабе зробім па-цёпленькаму. Трэба, слухайце, я забыўся, трэба ж паглядзець, якія лакацыі замалёўваць для гэтага дасягнення. Так. Можна 30 палак у нас, ого. Вось гэта мы далі тут. Так, толькі не ваду, калі ласачка, а цёпленькага чаго. Бяроза, шыпшына... Бярозу. Вадзіцы паставім сабе паўлітра піво. Ось цікава, дарэчы, каля вогнішча ў нас мінус. Бачыце, -1. Атрымліваецца, пахаладала, пакуль мы сюды ішлі. І якой гной ты дастаеш, а? А ну нармалёвыя цягні паходні. Трэба будзе схавацца. Так, всё, пайшлі. Так. Давай сюди. Хлопцы, адчапіцеся ад Дальсевіча, што вы яго за гэта чапляеце? Трэба было, дарэчы, не толькі галінкі, але і гэтага укінуць. Як яго вугельчыка. У нас 2 кавалачкі ёсць з сабой. А давайте так зробім. Наконт замалёўкі гэтага пераходнай мапы мы зараз з паходнямі. Знойдзем месца, якое трэба замаляваць. Мяркую, што гэта будзе адразу перад уваходам. Пераход бы так заўжды было. Так, трэба сагрэцца толькі. Слухайце, ўсё роўна трэба будзе распаліцца з вугельчыкам і сагрэцца. Вось тут акурат такім.
Come on, little fire. І ось сюди плясь. І вугельчик, так, вугельчик спрацаваў як належыць. Так, что, можно водиться поставить, правда? Пол-литрки. А я ж повыкидал все свои, ну придурок. Я ж повыкидал, блядь. Ось. Что за человек? Ну чому такі дурні? Ну холера тебе бери. Скинь, ёб твою мать. I'm not sure I can carry much more. Так, давай сюди. Пайшли назад. Бадяемся як гално. Нікай туди-сюди. Места собі не знойдем. Треба ж покласти у кишені було гэта вугельчики, які замальовують. Проводить веселье. Молодость не хочет. А на что молоді увогуле веселье робить? Хай гуляють. На халеру той штамп. Во, Фей так само каже. До речі, у некаторых дзяржавах, асабліва ў гэтай. У Амерыцы гэта праблемай стала, памятаеце ж? Што там, калі не падпішаш дамову пра гэтую перадвясельную, як і назавецца, не памятаю. Шлюбную дамову, во, шлюбную дамову. То, адпаведна, пасля разводу жонка забірае палову маёмасці. Неважна, яна была да шлюбу ў цябе ці не была. Крацей, праз гэтае шмат хто з хлопцаў агулам не хоча ніякага вяселля, ніякага шлюбу. На кой яно трэба? Калі такі закон маецца. О, пра палову ёсць гісторыя. Зараз напішу, чакайце, чакаем, Фэй. Калі хату падаравалі, тады хер ёй. Жонцы пасля разводу, Альсевіч, я лічу, што гэта такі сабе добры бок гэтай справы, таму што мне падаецца, ты плоціш не жонцы, а свайму дзіцяці, калі пра гэта ўжо размовы вядзецца. Я за тое, каб плацілі у любым выпадку. О, цікава, дарэчы, ты на ютубе сядзіш 6 гледачоў, вітаначкі ўсім. Хто долучыўся, рады ўсіх бачыць, шкада, што нічога не пішаце. Падаецца, вас проста прыціскаюць гэтыя твічоўскія, правда? Гіены. Быдлячыя. Не хвалюйцеся, яны бясшкодныя. А жонка на кіпцюры іх траціць, ну... Па-першае, хер дакажаш, па-другое, ўсё ж такі дзіцёнак твой выхоўваецца неяк, праўда ж? Калі ты яго не бачыш. Вось, дык чаму за гэта не заплаціць кіпцюры? Вось, па-трэцяе, тут жа ж галоўнае, каб у цябе стасункі з дзіцём ніколі не псаваліся, на мой погляд. Грошы тут другасныя, вось, але калі ўжо так судом пастаноўлена, што і дзіцё будзе жыць менавіта з жонкаю, то трэба зрабіць усё ад цябе залежнае, каб яна не псавала ягоныя стасункі з табой. Блядь, зноўку завіруха. Каб ты, курва, сралася дзе-небудзь.
Кто тебе придумал, блядь, у такой колькасці? Ну ёб твою мать. Трэці дзень запар на гэтай лакацыі ўжо завіруха. Ля, мы падчас завірухі з паходні ідзем. Гульня зламалася. Людцы добрыя, паглядзіце, што адбываецца. У нас не тригернулася ззянне, і мы яшчэ некаторы час зараз ішлі з паходняй у руках. А завіруха ўжо пачалася. Шалець. Сыну на асабісты рахунак. На асабісты рахунак сыну, калі ён непаўналетні, то так нельга рабіць. Бо, ну, я табе так распавяду са свайго досведу, не ў сэнсе таго, што я нейкага сына маю там на баку, у якога маецца свой рахунак, а пра тое, як яны да грашэй ставяцца потым. То бок нейкія такія кішанковыя, ты можаш ім даваць, вядома, каб яны маглі дазволіць сабе нейка марозіваць і ўжо калі даросла пайсці з дзяўчынай кудысьці. Вось. А што наконт, калі гэта грошы, як ты кажаш, на рахунак асабісты, гэта аліменты, і яны павінны выкарыстоўвацца там на ежу, на адзенне, вось, і на, у тым ліку, PlayStation, чаму б не, то бок нейкае такое забаўкі. Ну што ты дзьмуеш, паскуда, яшчэ ўсё. Гаўняшка. Паскудна, якое надвор'е, ты только подумай, а? Ну што мы тут будзем сядзець, блядь, да скону? Калі гэтая цемра ўжо нарэшце прыйдзе. Мабыць, ніхто не цяміць, на што скажаце, што за цемра. О, Фэй, выдаў. Так, давай. Самы папулярны тактокер у свеце, Хабі Лейм, развёўся свой. Так, памятаем такое, і гэты выпадак і таксама чуў. Дочка паўднёва-афрыканскай мадэлі Венді Тамбеліхле Джоэл. Пасля кароткага шлюбу Джоэл падала на развод і патрабавала палову блогера. Падчас судовай афіцыйна Хабі не валодае маёмасцю, бо свет збезалены яго... На маці, наколькі я памятаю, там было, можа быць. Ну вось, паводле папулярных соцсетак паведамляюць, сітуацыя разгарнулася так, што суд нібыта прызначыў падзел маёмасці Венді Джоэл, якая валодала капіталам каля 10, Вірджыл Лейм мае прэтэндаваць на палову іх грошай. Так. Лічбавы вобраз за $1 мільярд. Так, я ведаю. Я чуў такое, я чуў, Фэй, наконт гэтага падзелу, сапраўды, гэта шыкоўны проста прыклад, але я па сутнасці, ну, толькі падумаю, па-першае, якім чынам Лейм абіраў сабе жонку, правда ж? Па-другое, там усё ж такі, падаецца, маці была, і яна ведала, пра што ідзе размова, калі Лейм сабе абіраў жонку. Яна агулам вызначылася добрым малайцом такім, калі раяла яму запісаць. А з іншага боку, ведаеце, шчыра кажучы, не ўсе маці добрыя. Паглядзіце, напрыклад, на прабел, прыклад. Як яго? У ружовых акулярах спевак такі быў. Курва. Яшчэ жывы. Блядь, вылецела з галавы. Аж Элтон Джон, во. Якія ў яго бацькі. І што яны рабілі падчас таго, як Элтон Джон зарабляў гэтыя мільёны свае. Калі раптам не ведаеце, то проста паглядзіць хаця б баёпік ягоны. Вось, і там, ну яго нахер такіх, слухайце, сваякоў. Лепш ужо кепская жонка, мне падаецца. Элтон, так, Элтон Джон. Пра яго. Так, ну, няблага. Там у нас ёсць гэтая сядзіба рыбацкая. Тут больш нікога няма драпежнікаў. Давайте паглядзім, прасочым. Там, каб нам потым сраку не надыралі. О, трэба, дарэчы, скінуць. Палкі схадзіць.
Вось, але гэтая тэмка з жонкамі фактычна на сённяшні момант яна агулам зрабіла такі шырокі прэцэдэнт. Чакайце, а дзе яны? А во равуць над галавою. Усё. Прэцэдэнт асабліва калі ўзяць прыклад Рашкі, калі гэтыя жонкі так званыя уступаюць у стасункі з акупантамі, а потым гэтыя грошы пачынаюць дзяліць, дзярбаніць разам з сям'ёю. Але ўсё ж такі што-то не рабі, прырода чалавечая, яна гнусная. Яна не толькі добрая, але гнусная, і цяжкія ўмовы жыцця правакуюць тое, што гэты гнюс увесь вылазіць вонкі. Што не кажы. І дай усё. Так, ну што, надвор'е нібы шэпча. Давай хутка будзе ззянне. Дагавор, калі будзе развод, хер сабачы жонцы. Я лічу, што сапраўды ў сучасным свеце дагавор мусіць быць. А вось вы кажаце пастаянна пра таго ці іншага. Узгадайце хаця б прыклад... дзе? Прыклад Сашы Камісаренка. Чакай, усё. Я баць проста ледзь не ашалеў, куды я падзеў гэтае ўсё. О! Давай мы не так. Давай мы... палову, мабыць. Зараз. Чаму палову? Таму што мы пацягнем падарункі ад нашага сябра. Вось так. Не забыцца. Замалёўвацца. А калі у шлюбе ёсць дзеці і бацькі надумалі развесціся, тут пачынаецца гамон. Так, Міндалька, вітаначкі. Бачыш, у нас якія размовы ў чаціку. Все пачалося з чаго? З Фэя пачалося, дарэчы. Гэта Фэй вінаваты. Мы тут пра разводы абмяркоўваем усё. Досведам дзелімся. Але абодва разумныя чалавекі, гамона не будзе. Фэй, я згодны абсалютна з табой, так. Так, што адбываецца? У нас ноч. Дзе маё ззянне? У мяне зараз адчуванне ўзнікае, што мы штосьці забыліся. Так, ззяння няма. Чаму? Так, гэта я закінуў, гэта закінуў. Сука, дэбілы кавалак. 2 дні праябаўшы. Што такое cured high? Выбачайся, дайце я пагляджу. Random VT cured hides. Якую халеру, нешта не разумею.
Тобто я ні переклад не можу знайти. 3 скури? Блять, серйозно, гульня? 3 скури? Any cured hides. Ого. Ось гэта цікава зараз. Так, кажа 2 скуры. 2 скуры. Оленя... А давай ось так. А давай ось так. Ну-ка, побегли. Отдаем. Сподіваємося. Сука, ти подумай, ну. Та все ж добре було. Якого холєри ти дзьмуєш, паскудне надвор'я. Три дні, бляха, ночь. Та йди ти у пекло, у сраку. Я не пойду. Яшчэ заблукаю уначы дык увогуле, гамон. Так нічога не бачна, што гэтае гаўно у вочы лезе. Та не гамон. Гэта проста дурная галава. Вось і ўсё. Я ж там глядзеў. Я ж там глядзеў, што трэба ўзяць. Ідзі, ідзі. Абавязкова, Лёха, дойдзем. Все будет добро. Пачалося ўжо там грукоча нешта па дахах. Давайте поспать. Мусить зараз проснуться. Недзе под раніцу. Угу. Собака, гэта ж трэба так забыцца. Так, ну пойду таким выпадкам, глядзячы зараз на гэты вецер. Пойду ўсё ж таки паспрабую замаляваць тую мапу. Раптам атрымаецца. Лес запахнало. Сюды, сюды давай. Так. Возьму с собой на всякий выпадок. Гэта і ўсё. І пайшлі. Так, 63% там были скуры, павінна хапіць, бо наколькі я памятаю, 50%. 70% гэта было. Курва, не хочу вяртацца, давай. Замест трусіных скур. Яшчэ раз пагляжу. 63%. 62 ўжо. Лепш я возьму гэтыя аленьі, якія былі па 80. Халера па іх. То ж вже примусить вертатися, нахер треба. Добре. Я нават не ведаў, дарэчы, што хайдс гэта скура. Чи есть не хайд. Чи ледь першы раз гэтае слово сустракаю. А cured гэта не лек нейкі, а сушаная, вяленая.
Ну что там, ветер з нас вызьмувае ўсё, мінус 25. А шалеть на дворе якое. Wonder if I can drop any of this gear. Все, змерзли. Нават яшчэ не дошли до вострава. Цяжка жыць у гэтым свеце. It's so cold. I just want to lay down for a bit. Яшчэ і вецер у твар, каб затрымаць нас як мага даўжэй. I'm not sure I can Так, пограемся крыху. Давай, что ты можешь зрабіць? О, повязку. За 15 хвілінок палову. Температура аднавіла сабе. О, когось ти викинула. Не забыться ще м'ясо взять, як-небудь занести. Во. Отдали. Отдали. Будем чекать зараз своей махчимости. Что такое? Только что шла нормалево. Пошли. Шалет, чему такая температура, по патлумачу? Дикунская просто. Я так никуда не дойду и ничего не замалюю.
Так, тут оленяшка, до речі, ляжить. Може із її хоча б скур снять. Хоч ніяка корисна ідея не зробити. А еще можно ножа загострить. Вон. У нас він там 40%. Ты. Давай з вантробами. Так, давай сюди. Где наш нож? Выдатно. Так, ну что, на дворе потеплело, не? Ни хера. 9. Такое, ну такое. Так, а там что лежит каля льоду? Неужо вовк? Я щось не пам'ятаю, коб я того забивав той. З якого ми м'ясо лутали зараз на нашу задачу. А гэта... Гэтага просто выкинула з мора. Знаешь, типа пошкоджены весь. Гэта так, смецце. Добре, пайшлі адсюль. Мерзнешь, сучка. Чверть засталась температура. Так, это кабра спалится.
Я зараз на гэтую купу каменьчыкаў падумаў, што гэта мядзведзь падымаецца. Але ж потым згадаў адразу, Fingers. што мы тут у гэтай прасторы забілі ўжо аднаго. У іншага не мусіць быць. Не можа быць, лепей так казаць. Боль вандраўніка, кажам. Што ў нас там? Ну яшчэ нават не сярэдзіна дня. То і добра. А гэта азначае, што хутчэй за ўсё мы нават паспеем замалявацца. А перад усім яшчэ і вогнішча, бачыце, тут. Так, паліць. Толькі што вецер. Гаўняшка, ну але ён мусіць не перашкодзіць, бо вось уже мацнейшы. Oh, Так, давай вугельчик. Тут нам тепленько ж, правда? Зараз замалюем уваход сюды. Ось так. Оп! Блять, яка простора адразу замалявалася. Так, треба поставить гарбатку. Так, ну яшчэ не ўсё, давай тады вадзічку паўлітрыкі. man, this pack is getting kind of heavy. Крумкачы паляцелі, чуеце? Так, адзінае, што я пакуль заўважу, гэта тое, што ветру стала менш. Это добра. Мяркую. Нахер такое? Опс. Ну што, пайшлі, малявацца будзем. Так, гэта ў нас пераходная локацыя. Я, дарэчы, не завожу, як у нас называецца. Там, типу, нейкі перакладу быў, што словы былі абрэзаныя. Спрабуем проста яе прайсці, замалявацца, дзе будзе магчымасць. Я памятаю толькі, што на ёй, на гэтай лакацыі, быў мядзведзь. Wonder if I can drop any of this gear. Ну, яшчэ ваўкі, чуеце, таксама маюцца. Там штосьці чорненькае. На труса падобнае, альбо на вугель. З улікам таго, што ён аддаляецца, гэта трус. Так, гэта паддон. Каля паддону бачу, яшчэ нейкае смецце ляжыць. Шкарпэты. Не, дзякуй. Гэта бярозка, але я за ёй не пайду. Так, мінус агравання, нічого страшнага. Я вось нешта хожу, пакуль што не бачу, каб нейкая лакацыя была.
Вечором. О, арк. Арку замаляваць абавязкова. Ах ты паскуда. Задзьмуў, ну не такі ж моцны гэты вецер. Чаго задзьмуваеш? Нібы з правага боку хтосьці пыхкаў носам сваім. Хтосьці ляжыць, адпачывае. Давайте паглядзім, хто і лишь ці што. Падаецца волк. Так, а гэта нейкія боты. Ну што, краніца скоры. Бяроўска, шыкоўна. Мне б яшчэ клёну падкінулі, бо мы толькі што страцілі 3 кавалкі. Дзіўныя гукі адсюль даносяць вось з гэтай вось гары. Нібы металічна, нібы нейкае пыхценне ці штосьці падобнае. Незвычайна. Так. Та ты шо, снег пачынаецца. Ха-ха-ха-ха. Окей. Не хапало увалиться еще тут. Та що, атрымліваецца ўсё, трэба бегчы адсюль. Бо няма чаго тут рабіць больш. Зараз завіруха пачнецца і будзе нам шчасце. А мне трэба быць у сваёй хаце. Бо будзе ззянне і будзе размова з гандляром. Паскудства. Ай, так, умовы на зусім былі кепскія. Па факце. Пайшлі праз арку. Як мы сюды прыйшлі, так і выйдзем, бо там, калі мы падымемся, будуць ваўкі, як найменей. А тут мы ўжо хаця б прайшлі, то нікога не бачылі. З правага боку будзе нас заабараняць гэты вось насып ад ветру. Ой, дзеўчына, зусім марудна ты ідзеш. Ну проста непрымальна марудна.
Ну, прынамсі, тут у цябе ёсць нейкае тлумачэнне праз тое, што гэта вецер у твар, I can't feel my hands. які па сутнасці змяніў накірунак. Каб пазбегнуць праблем, вяртаемся да хаты. Разбітая шаша. Вось што за лакацыя. Not sure I can carry much more. О, як удала. І тут у твар дзьмуе вецер. Разбітая шаша. Сцішэла, дзякуй Богу. Зараз спакойна даходзім, лягаем спаць, мабыць. Коль мы там будзем бадзяцца з гэтым хабарам усім. Там у працоўным чаціку мне напісалі. О, цікавая рэч робіцца на працы. Ты што? Так, гэта хто? Гэта алень, добра. Хай жыве. Павялічылі. Лёха. Як даўно табе павялічвалі ЗП? За апошнія 5 год не было ніводнага падвышэння. Быў нават перыяд, калі плацілі менш. Вось так табе скажу.
Тады. Можна, дарэчы, ведаеце, што? Зрабіць то, што я думаў раней. Вось зараз мы дойдзем да сваёй схованкі. Так, у нас жа час ёсць, да вечара ёсць. І возьмем зараз нейкія старыя паходні, галінкі і выкладзем шлях, каб у нас падчас завірухі адсюль быў да шафы. Каб мы не заблукалі падчас завірухі. Раптам што? Так што, Лёх, калі табе павялічвалі ЗП апошні раз? Што маўчыш? Дзяржаўная таямніца? Ці рахункі свае глядзіш? Каб дакладную дату назваць. Рэчы, мы тут забілі аднаго. Надоечы другога мусіць быць тут хтосьці. Кожны раз, калі інфляцыя херачыла. 9, 15. І што, калі вайна пачалася, 22, падаецца, так? Нейкая інфляцыя была. This pack is getting kind of heavy. Ты ўсе стогнеш, што табе цяжка. Бера воска высохла. Што гэта ў мяне тут робіць? А, мы на беразе знайшлі. Гэта яшчэ сохне. Так, мы там на беразе яшчэ драўніну знайшлі. Так, 6 будзе мала. Давай возьмем. Ось так. Дробны кавалачак. Сюди давай. Ось так на гадзінку прыснем. Бо зараз будзе актыўная ночка. А, дзе выкладзем сабе сцежку з галінак. А чаму ў мяне зараз перагруз? Таму што вось гэта, мабыць, да халеры, правда? Іх так само скіну. Так, ну пакуль што не бачна, што ў нас тут будзе нейкае ззянне. Нейкі снег. Штосьці ўсё не складаецца. Так. І чакай, вось гэта. Оп. Кіну, не? Кинуть. Ось туди. Оп. Вийшли. Та ёпта мать. Головне, каб не усі кинуть. Так. Тут у нас будзе ляжаць, атрымліваецца, паходня. І зноўку пачынаецца, блядь.
Ябучае паскудства. Так. Ну, па сутнасці, тут ужо мусім прайсці, як належыць. Ну, а ўжо тут выходзіш сюды. Мусіш трапляць, так? Ось так. Тут і даволі далёка я кінуў гэту галінку. Бачыце, дзе яна? Трэба вось тут нешта кінуць. Вось гэтую падбяром, каб нас не засмучвала, што нешта збоку там маецца мопалку. Мопалку кінуў? Ну так, кінуў. Гэта ж я раблю сцежку сабе, каб павярнуцца, калі будзем ісці, бачыш, адсюль падчас завірухі. О. Ще одна, ось тут одна. Ну, заблукаць не мусім ужо. Палку кінуў. А, у сэнсе палку кінуў. Та ну, дзе тут? Які тут час ужо? У сэнсе таго, калі гэта рабіць, калі стрым ідзе? Ты шо, ашалеў? Стежку, ага. Блядь, гіены. Вы зноку троліце. Ну, халаднова на дворе, то можна і кидаць, каб саграцца. Я тут цалкам згодны. Я б з задавальненнем. Пой. Так, усё. Калі ласачка, давай ты зараз зробіш такім чынам, што ў нас будзе ззянне і ніякага ветру, і мы сабе спакойна забяром гэтую замову нарэшце ўжо. Ды пойдзем у нейкую лакацыю маляваць мапу, бо заенчыва ўжо. Гэты гандляр, шчыра кажучы, надакучыў. Так, колькі там до ночи? Давай 2 гадзінкі. І... Ля! Пачынаецца. Яшчэ рана. Рано, чакай. Ну і што? Так, штосьці цікавае тут будзе ці не будзем? Аўтацыстэрна нарэшце дабралася да нас з вострава, так здаюць з'яўляцца большой памелі, но ўсё роўно гэта дастаўкі. Я разумею пра гэтыя вашы электрамабілі. Вось, але не зараз. Гэта мы ўжо чыталі, таму не цікава. Давай, стары.
А то. Давай. Забирай. Бо мы 2 дні бадзяліся, як придуркі. Пакуль ты нарэшце заўважыў, што мы там усё сабралі для цябе. 10 гледачоў на Ютубе. Вітанечкі усім добрага настрою у аўторак. Зараз і толькі паходні скіну, якія мне не патрэбныя. Так. Какай. If I can drop any of this gear. Так, мабыць, і ў гэты бок. Каб дровы потым нарабіць з гэтага. Ось так, 29. Гэта можна пакінуць тут. Гэта можна кінуць тут. Ліхтар таксама. Што яшчэ? Во. Вугельчыкі. Все, побегли. Забирают свой хабар, свои рэчы. Каб усё было добра, каб мы былі сытыя, задаволеныя і з добрым настроем. Уху-ху, нейкая сава там. Ці пугач. Даволі цёпла, одна стрелка толькі ўніз показвае, адпаведна. Там приблизно минус 5 яких, минус 3. Який ветер, ну. Успокойся. Отчапися. Я ось думаю, куди вирушить, на яку локацію. Мабуть, слухайте, треба йти. Щось кшталту попільного каньйону. Аж ну туди далеко. Мені так здається. Альбо Чорний камінь, наприклад. Доволі складана локація. Мабуть, добра ідея, Чорний камінь. Зараз розповіду чому. Тому що, по-перше, ми там зачистимо все. Так, ми ще не шукали нічого у шахті. І там є станок, фрезерний станок, де ми зможемо собі і ножа ремонтувати, і усе інше. Неблаго было бы, до речі, заскочить на Загадковое озеро, каб старые ножи с собой взять на Чорный камень. Вось, мы там усё замалюем, усё доследуем, усіх позбиваем. І што ще? Мы знойдем там бронежилет, бронекамізельку. А яна мне спатрэбіцца. Вы ж не ведаеце, што тут сярод нармалёвых адэкватных дасягненняў ёсць адно, якое завецца перажыць 25 атак пумы. І каб вы разумелі, перажыць 25 атак, гэта азначае, што даць сябе пагрызці. Гэта не проста сустрэць пуму і наваляць ёй, а менавіта даць у сябе паваліць на снег і збегчы ад яе. Вось так. Мы аднойчы зрабілі толькі такое, ненаўмысна, вось, але один раз зрабілі, а трэба гэта 25 разоў будзе правярнуць. І гэта жудасна. Оп, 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 оп. Вся моя. Усё моё. Адпаведна, бронекамізелька must have для нас. Паспрабуем, прынамсі, хаця б зрабіць гэта на гэтае, на гэтым узроўні складанасці.
Таму што я памятаю, як яна нам надрала сраку. Там 3 дні аднаўлення, я разумею, то бок нам патрэбныя будуць усялякія павязкі, вось, і ўсё такое, каб выжыць, каб не памерці ад страты крыві. Гэта яшчэ паўбяды, але тое, што яна... Ну, ідзі. Тое, што яна нам раздзірае вопратку, вось гэта будзе самае складанае. Пасля кожнай атакі у нас будзе магчымасць, што яна не пашкодзіць нам штосьці да проста ўшчэнт знішчыўшы. Некую там футрашубу, If I don't warm up soon. шапку, боты, нагавіцу, ўсё гэта ўсё маецца на ўвазе. І бронекамізэлька мусіць нам дапамагчы ў гэтым. Вось зараз я гуляў у выжывач, у гісторыю, які, божа, в інтэрм'ют рэжым. І бронекамізэлька, ну, яна так моцна абараніла. Я не ведаю, што там па складанасці, падаецца, абіраў высокую складанасць сюжэту, але тым не менш. Паглядзіце, як яна працуе, гэта будзе прышпільна. Тым больш на чорным каменьчыку у нас 2 пумы. Вось, адпаведна, паглядзім, як яно там спрацуе з імі. Зробім так званы эксперымент. Так, сюди заскочили. Давай сюди, старий, знову порозмовляти з тобою треба. Come in. Давай. Up for another trade? Я дома. It's not much, but it's... Давай, рецепт пімікана давай. Хлоп'я, хімічні боти. Нова лямпа, паліво для лямп тобі потрібно. Кап тобі ліха. Соль, ну гэта... Не, я гэта дакладна браць не буду. Халера, у яго гэтым разам ні халера няма. І рэцэпта пімікана няма, вось гэта самае кепскае, што. А што ў такім выпадку? 8 дроў за одну банку кукурузы. Ты не ахуел, стары? Часам там, а? Вы ничто не отбило голову там? 15 дров. А, шалеть, что за цены? Стары, ты где их берешь? Так, вот это я возьму. Что ты хочешь за это? Тут 3 скоро, 3 вантроба, 4 тканины. Куртка дровосека, она мне не потребна, у меня, бляха, есть и все. Так, 2 скоры труса, высушенные вантробы. Что на консоли? Давай, может, соли. Угу. Это докладно мука. Не ведаеце, вы гэтае трэба будзе, ну, але хай будзе. Памятаю, што нейкі рэцэпт у нас завязаны на кукурузу. То есть такое было. Добре, давай кукурузу. Все. Right. Дастаткова. Пімікан дай. Собака трэба было ўзяць гэты пімікан, калі ён быў. Ось так ось. Раз памылішся, і ты памыліўся. Што не ўзяў час на гэты рэцэпт. Так, штось там кінулі зноўку ў чаціку.
Так. Мгм. Вожик, вітаночки, ти, напевно, хотів написати закази, так? Тахавы, а чаму не замовы? Замаўленне, хочу зрабіць замаўленне. Зрабіць заказ. Ну, патлумач, вожачак, чаму не? Замова не слушна ўжываць у гэтым сэнсе. Тлумачце, божа, гэта я ўжо зразумеў, што вось іншае меркаванне. Так, чакайце, у нас палова ночы. Давайте крыху вып'ем вады і потым ужо. Так, толькі давай 7 гадзінаў. Оп. Заказ. І ўсё. І развёў рукі. Дзякуй. Дзякуй велічэзна за тлумачэнне. Вось гэта проста грунтоўна. Ніякіх пытанняў больш не засталося, Фэй. Не мовазнаўца. Яны кажуць, што не слушна. Так. Толькі ось так. Чакаем 2 гадзінкі. І паспім гадзінку. Так, рушым наперад. І рушым наперад зараз. Пойдзем на чорны каменьчык. Правда ж? Можа, дарэчы, узяць все ж таки 12 стрэл, но нібы дастаткова. І гэты лук ёсць 50%. Можа ўзяць все ж таки той на 100%, які. Гэта мы будзем чытаць, калі будзем адпачываць. Гэта мы не чапаем, таму што нам на чорным каменьчыку нічога не трэба рабіць. Там гэтага няма, таму молат мы пакідаем тут. Гэта мы пацягнем туды на карабель. О, дарэчы. Рыба сапсавалась. Вось як гэта зразумець? Чаму не адбылося тое, што мусіла адбыцца? 21 кілаграм рыбы. І яна ўсё змарнавалася. Вельмі цікава. Таму што такой праблемы з ваўкамі не было на размуранай чыгунцы. Да. І, бляха, тут у нас так 2 мяхі. І трэці ляжыць яшчэ ў гэтым куфары. Трэба будзе пагугліць, як саліць гэтую рыбу. Так, ну не лепшая надвор'е на пераход. Зусім не лепшая. Усё, 36-40, добра. Мяне задавальняе такая колькасць усяго. 3 гэтых таксама добра. Антыбіотыкі маем. Раптам што рэйшы не маем. Дарэчы, трэба рэйшу сабраць. Павязак няма. О, дарэчы, павязкі. Да ты шо? А ну сюды. Гэта каб свае раны залізваць, ды іншае ўсё перамотваць. Так.
Тут у нас что? Тут у нас капелюш, які ми знайшли на воді. І боти. Далее, что еще есть? Ежи, вядома, мы с собой не берем. До речі, 2 килограмма рогозу. Ну, хай буде. Хай буде. Він не пошкодить. Так, і тут усе есть. Тут усе есть. Гэта я 7 з собой возьму, на той випадок, коли раптом спотребиться зробити стрелу якую. Докажи на здоров'я, просто не словникове значення. Настрой подушніть. Добре, як скажете. Я зрозумів. Що у нас, до речі, по запалках? 19 запалок. Так уже мат. Але мусить бути. Хай буде. Містер 8-біт Потато, вітанишки, рада тебе бачить. Так, що тут у нас? Коренчики, крихку. О, все. Так, это мы знайшли. Это наша мапа, на якій ми зараз знаходимося. Ось тут ми сидимо. Нам альбо сюди. Да, тясніна. Давай свет глядіть. Ми знаходимося зараз ось тясніна, узбережна шаша. Чорний камінчик в Утешній долині. Праз Утешну долину у нас іде. Значить, нам треба у шахту. Праз шахту на чорний камінь. Так. Коли доберемся, то там уже будем ориентироваться на месте. Паладин, витаночки. Так, что, пошли? Раз Утешную долину. Холера, на дворе только говна просто. Зусім кепская. І в Утешній долині, хоча і за все, воно буде так само говняним, тому що там локація така. Не холера. Ну просто кожен день. То есть, сколько мы тут сидели, кожен день, а то и по 2 рази на день у нас была завируха. Треба було походню взяти ще. Але холера, поїх уже. Доберемся. Так. Палку кинув кому, каже паладин. Гэта вже давно було. Пейна фантазував собі, розумієш? Чомусь йому подобаються такі фантазії. Ну, чорта хотел палку кинуть. Не, это не я хотел, это мне казал Валер на ютубе, что треба ему кинуть тройче. Може, я конструкцию давал, я так озвучивал. Ну и отрымалася ж, правда? Я ж тройче кинул ему эту палку. А он мне звонитовал зернем. Мне бы что полепш было. Freezing. Так, о, до речі, про Утешную долину пройдемо. А що наконт того, каб спиніться у амбари? Ці каля просто амбару, де позбирати собі. Гэтыя няшчасныя. Бярозовую кору. Це ж таки спотребиться. У нас зараз з собою кольки там є? 7, подається було. Але ми 2 використали, то бок уже 5 докладно. Бляха, слухайте, треба зараз дойти в Утешную долину. Я мяркую, што на гэтым мы скончым стрим. Мы калі дойдзем до амбара, мы пачнем з таго, што пойдзем на чорны камень. Так, і он казаў, тройче пісаў, што трэба палкай тыкнуцца, не тройче тыкну палкай.
А, дарэчы, нам спатрэбілася там шмат разоў тыкнуць гэтай палкай. Ну, не ў сэнсе тыкнуць палка, а ў сэнсе таго, каб падысці да яго. Ці то там побач з ім кінуць гэтую палку, ці то што. Хаця я так і не зразумеў, што там па факце адбываецца. Але падавалася на тое, што менавіта тыкнуць яго палкай. Так. Зараз у гэтым вагончыку адпачнем. О, 2 труса. Третий фуры дед. Гэта вы з улікам таго, што учора вызначалі значэнне гэтага слова, правда? Так, я думаю, не спаць, а дакладна проста адпачываць. Все, 3, дарэчы, вугельчыка ў кішэнькі. Уже ветер подняўся, уже ўсё дзьмуе, свісціць усё. А Лера цябе бярэ з такім надвор'ем. Добра, што ліхтар маецца ў кішэні яшчэ. Мы пячару гэту пройдзем. Вось, ды там ужо спынімся, каб не вытрачаць запалачку на распаленне вогнішча. Мяу. Стары тыкала. Наляцелі, бляха. Сабраліся, ага, сябры па розуму. Так, о, гэтае можна забраць. Не-не-не, не галінка. Абед прайшоў, сур'ёзна вас ужо... Не, чакаю, у Беларусі ж першая гадзіна дня. Які прайшоў. Так, дзяўчына, калі ласка, толькі не зверні нагу сабе. Оп. Давай, знікай. Еду я на ровары, а у кармане доллары. Поміж протоколами аккуратненько лежать. Греемся, греемся. Так, 5 походняў маем. Яшчэ крыху трэба адпачыць, каб сагрэцца. Готово. Можна нават бахнуць вадзічкі. Боже, калі ты яшчэ там у чаце слухаць, я не памыляюся, што па-польску заказ гэта ж і ёсць замаўленне, не? Меў бы зложыць замовление. Вось так яно ж кажется. То бок, калі ўжо разважаць пра тое, што трэба ўжываць, альбо заказ, альбо замову, то мне падаецца, ўсё ж такі абодва варыянты магчымыя. Таму што атрымліваецца, што заказ больш усходні варыянт, замова больш захадна. Хуй з ім. Што забарона? Там як у чэхаў заказ у чэкаў гэта забарона.
А, до речі, у полякаў ж таксама. Заказана coś robić. Гэта значыцца забаронена штосьці рабіць. О, блядь! Сука, ты паскудная. Ты паглядзі, ён дачакаўся свайго ўзорнага часу, ну. Ну... О! Заспеў мяне. Паскуда гэткая. Мінус страла, то бок засталося 11 стрэл. Нічога. Шкада толькі, што на чорным каменьчыку там ёсць зграйныя ваўкі. Вось з імі будзе цяжкавата. Будзе зрабіць сабе стрэл, там. Крацей, наладзіць быт. Так, заказ забарона. Эх, калі трэба, хер знойдзеш, вядома. Ну, яно так і працуе. А ну, пайшлі у прыцемках. А, у прыцемках я не ўбачу вугаль. Бачыце? Пайшоў бы сабе, бляха, галаву задраўшы. Пакінуў бы тое столькі паліва на падлозе. Тут мы пройдзем гэтым шляхом. Потому что что? Правильно, потому что тут есть уголь. А что ты уже колени не поднимаешь, а? Малая. Так, право ці лево. Ну, праз дошку яна перакрочыць не можа. Вы уяўляеце сабе гэты крынж? Даўно мы тут не бадзяліся па гэтай пячор, бачце. Ляжаць. Дарэчы, усе выходныя ў мяне гэтая музыка грала ў галаве пра ровар РСП. І я нават сабе, калі гэтыя бліны гатаваў у нядзелю, уключыў, але з галавы яна так і не пайшла. Та чакай ты, божых, насхапілася яна за ліхтар ужо гасіць яго. Што ты за чалавек, жанчына? Табе толькі дай паэканоміць. Так, ну штосьці ў кішэні панапіхвалі гэтага вугалю занадта, мне здаецца. Я з табой згодны. Мы ледзь свае кульцяплі гэтыя перасоўваем. Але мусова яго адсюль вынесці. Гэты вугаль. Чаму? Таму што ў нас там паліва амаль няма ва ўцешнай даліне, праз тое, што мы яго не луталі ніводнага разу яшчэ. Сур'ёзна? Як гэта? Так. Машнінскі, вітаначкі. ВРВ тут, бачыш, зранку заходзіў, казаў, што ён мацоўні раптам, што будзеш пытаць. Мне, дарэчы, распавядала знаёмая, як нейкі хлопец у яе школе намагаўся прысунуць кошцы. О, кат ці кату. Нават не ведаю, што горш. Так, ну тады я не пайду. Все, бо зараз укленчыць дзяўчына.
Придется на кукишках ползти до выйстя. Фу-фу-фу. Я згодны, фу-фу-фу. Без вариантов, ніяких альбо что-то подобное. Так. О, ля, у нас тут до холеры и так уже было. Добре. Давай, збираем гэта, збираем тое. Теперь ён не толькі пра гэта распавядае, яшчэ пра з іншых страмераў перадае інфу. Знаёма ваша гульня? Так, что у нас? 49 кавалочков вугалю. Ошалеть. Кинуть все. 49. Ну, не, тяжковато есть эти. Давайте мы скинем. Не ведаю. Давайте 19 скинем. Так, 9 кило мы потягнем с собой. О, хотя бы так. Что у нас по надвор'і? Мы там увогуле дотягнем до нашего амбара? Не. Man, this pack is getting kind of heavy. Ну, ніби дотягнем. Всяляк випадок ось так підберем. Так, что поднимается завируха. Ведаеце, што мы павінныя былі атрымаць дасягненне зараз праз тое, што 25 дзён запар яму толькі раслінную ці здабытую ежу. Ну, па сутнасці, выключна здабытую ежу. Раслінную ці вось мяса. Я штосьці не чуў. Вось гэтага гуку атрымання дасягнення. Пілім. Яно мусіла быць. Так, ось зараз дайце падумаць. Мабыць, нам трэба ўсё ж такі дабегчы спачатку ў клуб. Што нас там чакае? Што за... Нас мядзведь сустракае. Нас мядзведь сустракае вось там на выйсці з гэтага месца. Давай пойдзем сюды. Паспрабуем яго абысці. Ля, які хитрун. Так. Ляк выпадок 2. Недзе выюць ваўкі, але пакуль што вельмі далёкая. Не зразумеў адкуль. Так, там у нас трусіная пячора, дарэчы. А ведаеце, на гэтай мапе, што мы яшчэ не даследавалі вось тут? Там пячора ёсць усе. Далёка, правда, адсюль. Але гэта мы ўжо зойдзем туды, калі будзем лутацца. Ну, у сэнсе лутацца, маляваць. Мапу маляваць. Так, тут могуць быць ваўкі, вось адзін. Ён толькі адзін. Самотны ваўчына. Так. Сюль не павінен нас пачуць. Самотный лось. Где твоя зникла веселость? Ведаеце такую песню, дарэчы? У Лейбоніка была. Старая, як лайно мамонта. Так, проскочили. О, там уже у нашай вёсцы хтосьці жыве. Выяваў усё гарло сваё.
п'яное. Так, давай зашкіримся ў клуб. Крыху саграемся і потым пойдзем туды далей. У бок нашага свірана. Так, что там? Ты паладин душнить? Жигамонта, кажа, казать. Покласть спать. Просто отпочить. Давайте спать, потому что у нас перегруз. Перегруз, мы крыху отпочнем и пойдем. Ну, я сподіваюся, только что на дворе не сопруется. Бо у нас припасы ежи раптом, что не тут. Она у нас на свіране находится. Так. Ваўкі, ваўкі, ваўкі. А дзе ж вы, хлопцы ўсе? Так, вось там один бадзяецца. Так, як ту украінскую стрымерку клікалі, якая на цябе падпісалася надоеча, Лебудка. Лебудка. Машнінскі, дзякуй. Зараз стрыміць. А што? Спадабалася табе? Надоеча я там... Надоеча, божах, гэта было 2 тыдні таму ці тыдзень таму. Я заходзіў, яна там рэкламавала нейкую пачатковую стрымерку украінамоўную. Нейкая маладуха. Дробная, худая. Божухна. З канцлагеру вырвалася недзе. Чаму так кажу? Таму што яна намагалася ўсім паказаць, якая яна прыгажунька, каб ёй закінулі данаты. Так старалася, так намагалася. Я заляцела, там цыцачкі, та ты шо? Каб хлопцаў скончылася, я на фільм глядзела. Фільм з цыцачкамі, ці яна з цыцачкамі сядзела? Таму што раней нешта не заўважаў, каб яна сядзела, нешта такі бывало. Фильм. Я сямрока прилетела, хутка включила фильтр. А что, нельзя цыцачки показывать на твиче? Серьезно? Ну, кино мається на увазі, не у сенсі того, що стримерка не показує. Наколькі я пам'ятаю, увогуле був скандал, подається, правда, на твиче з гэтымі цыцкамі, тому що некаторые здагадаліся сядзець на празрыстых крэслах и камеру ставить вниз. То есть и такое было, я памятаю. Заборона такая пошла. Недзе ў навінах глядзеў такое. Я не ведаю, мо там трансляция без 18 плюс террор. Ой, яшчэ што. Ну, карці. Все гэта таямніча. Так, што у нас? Палова першай гадзіны. Па сутнасці мы дабраліся, у нас тут пара хвілін маецца. Я бачу, што надвор'е цёплае. Вось не хочацца гэтага губляць. Праз тое, што надвор'е цёплае, хочацца гэтым скарыстацца. Дарэчы, а ў нас чорны камень, ён там. Туды ж гэта наверх, гэта ў нас будзе Ваўчына гара. Чорны камень гэта туды. Праз усю лакацыю пердоліць. Ну, няхай. Мне зараз галоўнае тут прашарсціць гэты лес на той конт, што, ну, блин, калі там мядзведзі сустрану, гэта будзе гамон. На той конт, каб пазбіраць всю бярозу. Часта ёсць яшчэ нейкія 10 хвілін, 15. Мусім паспець. Будынкі ва ўцешнай даліне. Дарэчы, я заўважыў, што ў Вінтэрм'юце па-іншаму адмалёўваецца мапа. Вось гэта цікава. Апрацоўка іншая. Так, можна я пагляжу наўкола, потому што штосьці. Хвалююся за тое, каб мяне тут не сустракаў на выйсці Міхалыч.
Ну, ніби ўсё добра. Давай, скидаем наш цяжар. Буголь. Так, мы яшчэ якія правілы. Міхась вось блюраў стрэп-клуб у GTA 5 на тым тыдні. Нішто сабе. Я нават не чуў пра такія абмежаванні. Вось, я думаў, на твічы дазволена ўсё. Так. Гэта сюды. Не, гэта мы пазбіраем яшчэ. Што ты тут робіш? І сякера тут. І гэтая тут. І сякера. Інструменты. А каб цябе. А на што я гэтае сюды цягнуў? Бляха-муха. Бляха-муха. Так, чакай, дзе нашыя запісы ўсе, нататкі? Возера Мілтон. Уцешная даліна. Свірн. Свірн. О. Две скоры, клен, мяндежа, футра, 10 вантробаў. Оу. Чекайте. Меблевые инструменты, назовем их. Меблевые инструменты. Якера. Ось так. Да ёб твою мать, ты серьезно? Ось так. Колькі дзён у нас? 357. Так. Воды бахнули. У нас, до речі, мало воды тут. Было б добре, калі б мы і попарили воду, і посмажили мясо яшчэ якое. Аль, падаецца, мясо было. Сырое. Приготовленное. Пойдем по температуре, пакуль все более-менее. Не, ну вы бачите гэта? Пухнатая дубка ідзе. Я ж аглядаўся, я спецыяльна аглядаўся. Простой, каб не было гэтага. Так, чакай, нешта я першы раз бачу гэты нататнік, ты раней ім не карыстаўся? Карыстаўся? Ты ж бачыш, што запісы там маюцца. Я ім зрэдку карыстаюся, таму што я ж толькі ствараю там запісы вось такіх рэчаў, якія крытычна у двухкосці неабходныя. Так, мы яго зараз аббяжым. Я вось не ўпэўнены. А ці мы можам яго забіць? Мішандры. Come on, little fire. Come on. Ты там пыхціш на нас. Давай, хутчэй. Ага, давай. Тут галоўнае, каб ты атрымаў пысу смяротны стрэл. Ведаеш? Не смяротны. Зараз будзе бегаць паўсюль, гаўно такое з маёй стравой. Мабыць, яму ў карк трапіла. Было такое ўражанне. Так, колькі ў нас па гэтых курвах? Статыстыка 23, 24. Палкоў медведаў забіта 23. Значыцца, будзем чакаць 24-го. Два говняных походника.
Такое себе такое. Пойдем позбираем. Еду я на ровары, а в кармане доллары. Поміж протоколами. Так, у нас тут лось. У нас тут лось. І медведь, і лось одночасово. Цікавий тандем. Уже отримлював штраф на новій своїй ластовці? Ні. Мне, до речі, подається, я вже казав, так, колісті, що у мене увогуле за колькі год я тут живу. 5-й год. Так. То гэта ні одного мандату ніколи не було. А, не, було за парковку. Я у садочок приїхав, так. Пам'ятаю, 3-4 годи тому. Гэта было, што на парковцы прилетел, спазняўся. Вось, і малога забіраў з садочку. Вось, і карацей, там трэба ж націскаць шмат, калі ты паркуешься і аплочваеш гэта. А мне заставалася там 3 хвіліны ці 2 хвіліны там дабегчым. Вось і ўсё, я пабег, праз 10 хвілін вяртаюся, і мне акурат у руки выписывать мандат за тое, што не аплаціў парковку. І гэта адзінае на сённяшні дзень. Дасюль яшчэ адзінае, што я атрымаў. Хотел проскочить. Не проскочить. Там, ну, в сенсе того, что так, калі так можна сказаць. Типу, я думаю, што за гэты час, за гэтыя 10 хвілін ніхто не прыйдзе, і тут на табе прыйшоў і выпісаў. Галаўняшка такая. Так, ну гэта яны лётаюць над трупамі. Цікава, нешта малавата, слухайце. Кары зусім мала. Я тут не гуляюся. Пусть меня целуют узад, але я хочу назад. Еду я на ровары. Так, ну даволі хутка, слухайце, 3 толькі паходні і ўсё. Ну але кары зусім просто. Літаральна кот наплакаў. Так, толькі калі ласачка ветер, ты гэтае. Май сумленне, дай я вогонь данесу да свайго схоўка. Бо я на вады напарываю сабе. Ты ж пачакаеш, ты ж дасі такую магчымасць мне.
Зараз медведь на сустрэчу выйдзе такі: "Hello, motherfucker". Хто ты там мне стрелу пусціў у лабешнік, га? Памятаеш мяне? Так, давай, дзяўчына, давай, ногами варуши. Так, 200 евро. Ой, не, ты что там, за парковку вышла. Чекаю, кольки вышло. Ці то 50, ці то 60 усе. Потому что, коли ты платишь у першую полову дня, ну, у сэнсе, ось табе сотни даются на оплату, коли ты за гэтыя сотни оплачиваешь, ты оплачиваешь только полову. Ну, там такая холера. Я просто приехал до хат, да я адразу закинул гроши на ужонт, и все, на гэтым пытанні зачыненыя были. Давай гэта смецце збером. Рызыкую краху, бо зараз, калі будзем разбіраць, то час зробіцца. Так, ну шо, а медведь кудысьці пабег туды просто далёка-прыдалёка. Можа і падох дзе, ды я не ведаю. Але ведаеце што, няма сляду крыві чамусьці. З іншага боку, я і далёка ад ягонай траекторыі, як ён пабег іду. Такое сабе тут. Ну что, я поспею? Спачатку трэба ваду поставить, а уже потом будем смажить там мясо и все такое. Бо воды тут зусім мало. Так, яны там караулілі ці што? Паладзін? Не, тут па іншаму крыху працуе. Глядзі. Возьму палку. На платнай паркоўцы заўсёды ёсць адпаведны чалік, які бадзяецца па гэтых платных паркоўках на адпаведнай тэрыторыі. Ну, яго там прыблізна, так грубо кажучы, кіламетр шляху. Вось ён па гэтаму кіламетры бадзяецца уверх-уніз пастаянна. Так, уголь не хочу, вось палки я скарыстаю, так. Вось, і просто праз некаторы час, вось ён, напрыклад, ідзе ад тваёй паркоўкі кудысьці, там праз гэты кіламетр, праверяе машыны, там запаліць папіросу нейкую сабе выкурыць ці нешта выпіць. Вось, і вяртаецца назад. Вось. І такім чынам ён раз на паўгадзіны плюс-мінус атрымліваецца праходзіць паўз тваёй машыны. Вось і ўсё. Давайте вугельчик. Наглядчик, караці. Ну, можна і так сказати, так. Типу наглядчик. I wonder if I can drop any of this gear. И что ты скупываешь? Что тебе не так, Костя? Российское слово смотрящий. Глядач. Ще дві одинки маємо. О! А комп'ютера тут же ж у нас нема ніякого. Можна радіо послухати? Талер. Так, до речі, пам'ятаєте, ми ж там шпурлянули того чала. 24. А, ні, гэта інструмент пас нейкі.
І мядзведзяў забіта. Усё, ён падох. Той мядзведь, гэта добра. То бок яго можна пашукаць будзе на наступную стрыму. Угу. Страла нам патрэбная, таму так. Мы пашукаем мядзведзя, ды пойдзем сабе на чорны камень. 21 хвіліна пускай. Ой, я не забыўся закінуць. Гадзінка 15. То добра. Давай возьмем сабе яшчэ галінак. I'm not sure I can carry much more. Ну хаця б крыху будзе вады у нас тут. Сорок два, ага. Додаем. Так, мэркую апошні, да рэч. 27, 13. Вось усё. Водички попили. Давайте сядать, будем спать. Для раніцы у нас сколько часу? Полова ночи, так что спокойно можно засынать на 7 годин. Так, что мы маем? Ще не раніцу мы маем. Ты погляди на гэта. Адпаведна, попили. Зараз... Так, мы выспаліся ці можем паспаць гадзінку? Можем паспаць гадзінку. Все, на гэтым мы скончым нашу трансляцыю на сёння. Заўтра з вами побачымся ў Dead Space. Магчыма, там ужо будзе гэта апошні стрым, калі давяраць Вожыкаву меркаванню. Вось. Наша задача на чацвер будзе такая, каб... Давайте я выйду вонкі. Kinda heavy. Каб з'есці крыху мяса. Мы вось тут выйдзем. Знойдзем свайго мядзведзя. Некога там пацэлілі, і ён там падох недзе далёка адсюль. Ну, карацей, па кромкачах мы яго знойдзем, я ўпэўнены. Вось толькі галоўнае пабадзяцца пашукаць яго. Ну і адпаведна потым мы пойдзем на чорны камень, гэта вось у той бок, каля вось той, бачыце, вось вежа. Радыё вежа па цэнтры экрана, вось мы паўз яе пройдзем і туды вырушым. Вось. Такія вось планы. А потым ужо на чорным камені у нас будзе шмат працы, таму што там мы будзем і замалёўвацца, і лутаць яе ўсю. Драпежнікаў там вельмі шмат. Вось. І, карацей, чорны камень. Неблагая такая локацыя. Вось. Небяспечная. Лёгкі спадабаецца, таму што шмат дзе можна памерці. Усё. Дзякую, як заўсёды. І не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымліваць Украіну. Побачимся завтра.